ты в небом под гэтым месяцам. Апошнім часам, аднак, ёсць тэндэнцыя, у ёй ўсё празрыста, як воцат ад халяўны. Але ўсё ж ты ёсць прыстак таямніцы дзяржаўнай. Гэта не сабатаж, ці нейкая змова, не вынаходніцтвы брытанскіх вучоных. Гэта не сюрприз, альбо нешта з нянацку. Ходзіць хутка, усе мы будзем гаварыць па-кітайску. Амаль усё, што мы вакол сабе маем, так ці іначай паходзіць з Кітаю. Пока рыстаўся тыдзень не ў смеце, але за той жа кошт чатыры ў камплекце. Высокатэхналагічныя машыны, ВМВ, магнітікі, з краявідамі роднай краіны, пухавікі, шкарпэткі, майткі, дэкайстры. Хутка ўсе мы будзем гаварыць па-кітайску. Складанага няма, дык ні для каго. На 3.15 на сонші, во! Хутка ўсе мы будзем гаварыць па-кітайску. А ўсе мы будзем гаварыць па-кітайску. Сур'ёзная адна ёсць прычына, чаму нам без кітайцаў жыць немагчыма. Вось тут мітінгуюць, там агітуюць, ну а яны усміхаюцца, маўчаць ды сука працуюць. Дык можа ў тэму будзе нам трэцяя рэлігія і трэці новы год ўжо для роўнага ліку. Нашае жыццё стане шчаслівым ды райскім, калі пачнем усе мы гаварыць па-кітайску. Так хутка, што і не паверыш сам, на раз, два, три, альбо на іерсан. І хору мэнтоушую ханюй, і хору мэнтоушую ханюй, і хору мэнтоушую ханюй. Гэта не балюча, хочаш сам паспрабуй. Хутка все мы будем говорить по-китайску, а все мы будем говорить по-китайску. Ла-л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 а. По Косте Кеншеву. Ой, ла-ла! Окей, ну что ж. И хурту что? И хурту... И хурту мэл шую ханю. Ну, там же ж фонетычная асаблівасць, я дакладна не ведаю, это мне дачка перакладала. Так, а што это? Хутка ўсе мы будзем гаварыць па-кітайску.